Вольга Засімук ласкава гладзіць па руцэ 11-гадовую Арыну. Побач разам з татам сядзіць Маша. Яна з Арынкай блізняты. Так склалася, што галоўнае жаданне на Новы год для гэтай сям'і – здароўе. Вольга і Сяргей Засімукі вераць, што ў свята адбудзецца цуд, і 11-гадовая Арына зможа хадзіць. А пакуль яны сустракаюць акцыю «Цуды пад Новы год», у межах якой Дзед Мароз і Снягурачка завіталі да Арынкі з Машай, каб уручыць падарункі. К нам каждый год приходят, нас не забывают. Она поздравляет все время Арину, Машу, приглашают в ДК на представление новогоднее. В УКЦ мы сегодня ходили с Ариной на новогоднее представление. Очень понравилось. Маша Засімук сустракае гасцей падрыхтаванай. Для Дзеда Мароза і Снягурачкі яна выканала песню, таму атрымала заслужаную ўзнагароду – салодкі падарунак. Марыя дзяўчынка актыўная, сёлета ўдзельнічала ў многіх навагодніх акцыях. Тата Сяргей кажа, што задаволены, але зноў расказвае пра самае галоўнае жаданне. Самое главное, чтобы у нас здоровье было, чтобы Ариша, скорее, чего мы ждем, выздоровела, мать, чтобы не болела. И здоровье, как вот уже выяснилось, что его не купишь, не приобретешь. Вот когда это теряется, надо просто жить, конечно, стремиться, верить в то, что все равно что какое-то чудо может есть, произойдет. Надежда, как говорится, умирает последняя. Так что я вот желаю своей семье здоровья, соответственно, тоже всем людям желаю тоже здоровья, самое главное. Дабрачынная акцыя «Цуды пад Новы год» – добрая традыцыя. Кожны год сацыяльныя работнікі віншуюць са святамі сем'і, дзе два і болей дзяцей – інваліды. Спонсары прадастаўляюць падарункі, каб падзяліцца часткай цеплыні з тымі, каму яна сапраўды неабходна. Я уверен в том, что посещая эти семьи в преддверии Нового года, Дед Мороз и Снегурочка, они, конечно, будут рады этому. Тем более, что, вы сами понимаете, семьи, которые воспитывают таких детей, они нуждаются и в поддержке, и во внимании. И это, в общем-то, наша работа. У тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва абяцаюць, пасля калядных святаў адбудзецца яшчэ адна значная акцыя «Ад сэрца да сэрца з дабрынёй». Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».